Был у меня аднойчы выпадак такі. Пайшоў я на аўтавакзал у мінску, чарговы раз ехаць збіраўся з мінска ў вільню. Ну і падыходзіць да мяне такая жанчына, ведаеце, такое лепшы эпітэт да яе будзе патрапаная, і кажа: ой, молодой человек, вот мне тут нужно на автобус собрать, я там потеряла деньги, мне нужно на билет, купить мне билет, может, у вас там найдется пару рублей. Ну, я ей дал, конечно, грошы. Праходзіць тыдні 3, я зноўку ў мінску, зноўку іду на аўтавакзал. І што вы думаеце? Падыходзіць тая самая жанчына і кажа: дайце мне на билет. Як я, канешне, на яе раззлаваўся. Я говорю: а вам не сорамна увогуле займацца махляствам? Дастаю мабілу і пачынаю яе здымаць. Я быў такі злы, што яна чалавечую даверлівасць эксплуатуе для таго, каб проста прыдбаць сабе грошы на бухло ці на наркату, не ведаю. Пачаў я здымаць, думаю, ох, выкладу гэты пост у сацыяльных сетках, альбо раскажу ўсім, якая тут махлярка тусуецца на мінскім аўтавакзале. Хацеў нават ментоў на яе вызваць. Ну, штосьці знаю, она збегла адразу, канешне. А потым, ведаеце, штосьці мне шкада стала неяк, хаця это, ну, мусіць, не зусім дарэчнае пачуццё ў гэтых. А думаю, нешта у меня, карацей, не хапіла злосці, каб на яе выклаць у соцсетках. Да чаго я гэта ўзгадаў? Што такое давер? Да, давайте падумаем. Якую роль ён іграе ў нашым грамадстве і ў нашым памкненні да пабудовы новага лепшага грамадства. Прашу зараз усіх 60 чалавек, якія мяне глядзяць, быць па мажлівасці уважлівымі, бо я зараз з вами дзялюся сваімі такімі напрацоўкамі, якія ў мяне ўзрасталі вельмі доўгі час. Я вельмі хацеў бы, каб вы іх зацэнілі. Да? Это ўсё тое, што я абдумываў гадамі ў адзіночках апошнія гады. Давер – гэта ўпэўненасць у тым, што той ці іншы чалавек дзейнічае ў дачыненні да цябе выключна з добрых памкненняў. То бок, калі ты аказваеш чалавеку давер, ты ўпэўнены, што ён не зробіць табе нічога злога, бо ён такі самы чалавек, як і ты. Што сябе ўяўляе грамадства без даверу? Гэта, па-першае, карупцыя, бо любая дзяржаўная пасада, грамадская пасада мае на ўвазе, што мы выдаем чалавеку мандат даверу. Будь то дэпутат, будь то міністр, ці хто заўгодна, гэта чалавек, які ад імя грамадства на даверы делае тое, што грамадству карысна. Ніхто не абірае дэпутата для таго, каб ён набіваў сваю кішэню і праводзіў законы, якія яму скажуць праводзіць бізнесоўцы, правда? Грамадства а як толькі у грамадстве разбураецца вось гэта сувязі даверу, да, адразу расце карупцыя. То бок няма даверу да чыноўнікаў, няма даверу да кіраўнікоў, яны гэтым карыстаюцца, і у іх, в сваю чаргу, няма даверу да сваіх выбаршчыкаў, яны гэтым карыстаюцца, і кожны пачынае выкарыстоўваць любую пасаду толькі для ўласнага абагашчэння. У адсутнасці даверу немажлівая дэмакратыя, бо дэмакратыя, як я ўжо сказаў, мае на ўвазе тое, што кожны чалавек, пастаўлены на пасаду, будзе дзейнічаць, сыходзячы з агульнага інтарэсу. І мы можам пабачыць, што самыя лепшыя дэмакратыі якраз тыя, дзе у людзей у прынцыпе ва ўсім грамадстве максімальны ўзровень даверу і мінімальны ўзровень боязі агрэсіўных варожых дзеянняў ад бліжняга. Паглядзіце Швецыю, Нарвегію, там ёсць не тое, што вёскі, а цэлыя гарады, дзе людзі ў прынцыпе не зачыняюць дзверы. Ну, вось вы можаце сабе такое уявіць, што чалавек сышоў з дому на дзень, на 2, на 3, дзверы не зачыняе, бо ён ведае, што яго ніхто не скрадзе. Дэмакратыя – гэта таксама плод даверу ў грамадстве. У грамадстве, дзе няма даверу, таксама абавязкова будзе высокі ўзровень злачыннасці. Бо у людзей рушацца гэтыя сувязі, яны перастаюць успрымаць бліжняга як падобнага на самога сябе. Яны, дарэчы, гэта ўзаемазалежныя рэчы, правда, што нізкі давер вядзе да росту злачыннасці, но і таксама, калі высокая злачыннасць у грамадстве, то і давера не можа быць без людзьмі. Людзі запіраюцца за, ось, як 90-е гады, узгадайце, так? Сталі ў модзе адразу жалезныя дзверы,
навесныя замкі здаравенныя, ахоўныя сістэмы, людзі адзін аднаго паадгароджваліся. Хто з грашыма, як толькі адразу пачынаюць жыць за высачэнным заборам з пікамі, лезть там не вышкі з аўтаматчыкамі. А ад чаго? Таму што няма даверу. Няма даверу у людзей адзін да аднаго, расце ўзровень злачыннасці. І высокі ўзровень злачыннасці, канешне, паніжае ўзровень даверу. Ва ўмовах адсутнасці даверу немажлівае нармальнае эканамічнае жыццё. Чаму? Таму што любая эканоміка мае на ўвазе абмен дабротамі і грашыма з той прэдыспазіцыяй, з тым чаканнем, што ўзамен на грошы табе будзе дадзеная даброта ці паслуга. І наадварот, ты робіш паслугу ці даброту, і ты ведаеш, што тебе за яе дадуць грошы. Самае частае ашуканства ў бізнесе гэта якое? Атрымалі предаплату, звалілі, правда? Это класіка, так? І самае галоўнае ў бізнесе што? Рэпутацыя. Это рэпутацыя чалавека, які тебе не кіне, не падмане, які, атрымаўшы ад цябе грошы, выканае ад пачатку і да канца тое, што напісана ў кантракце. Правда? Калі людзі пачынаюць парушаць гэтае правіла, бізнесмены толькі імкнуцца, не бізнесмены, нават проста кантрагенты, нават людзі, якія там вы свайму суседу далі ў доўг, правда? Пачынаюць падманваць адзін аднаго, не дбаючы пра захаванне доўгатэрміновых сувязяў з бліжнім, а толькі пра сію хвілінную выгаду, што вось сёння, зараз мне трэба взяць заграбастаць, скарыстацца з яго, а што будзе потым, што між намі парвецца усялякае супрацоўніцтва, яго не хвалюе. Калі пачынае такая парадыгма пераважаць у грамадстве, вельмі гэта кепска, у тым ліку і для эканамічнага развіцця грамадства дзяржавы. Такім чынам, у грамадстве, дзе мала даверу, зніжаецца колькасць добраахвотных камунікацый між людзей, што негатыўна адбіваецца абсалютна на ўсіх баках грамадскага жыцця. Палітыка, мараль, эканоміка, культура. Давер, такім чынам, гэта цэмент, які звязвае індывідаў. Як цаглінкі ў доміку. Няма даверу, няма грамадства. Прыклад Лівіі. Ёсць такі даследчык, на жаль, таксама прыгадаў ягонае імя, і ён напісаў кнігу пра фрагментацыю Лівіі. І калі яго пыталіся, а якая выснова вашай кнігі, чаму Лівія гэта failed state, дзяржава, якая не атрымалася. Ён адказваў, справа ў тым, што ў лівійцаў няма даверу адзін да аднаго. Яны адзін аднаго ўспрымаюць як ворага, яны не вераць у добрыя памкненні, добрыя інтэнцыі бліжняга, і ад таго яны не могуць пабудаваць нацыю. Таму што нацыя мае на ўвазе, што ўсе мы стаім плюс-мінус на адным грунце, і мы не жадаем рабіць зло адзін аднаму. Яны не вераць у гэта маштабах нацыі, яны могуць паверыць у гэта толькі ў маштабах свайго клана, свайго роду. Таму Лівія, як і многія дзяржавы Бліжняга ўсходу, гэта радавыя грамадства. За межамі майго роду мне ўсе хочуць зла. Калі на Беларусь экстрапаляваць, это псіхалогія многіх людзей у Беларусі. У меня есть только семья, ближние, вот все за межами это моего мирка, моей этой ракушки, мне все хочут здрадить, кинуть на бабло, подмануть, поиметь. Вельмі часто сустракаецца такая псіхалогія атамізаванасці ў Беларусі. І ўся гісторыя чалавечай цывілізацыі такім чынам гэта гісторыя росту давера між людзьмі. Мы памятаем фрагментаваную Европу часоў варварскіх каралевстваў, Европу часоў феадальнай раздробленасці, калі чалавек мог сябе адчуваць бяспечна толькі ў межах свайго замку. Ну, калі ты феадал, калі ты пад абаронай феадала, ты толькі вось пад крылышкам феадала, 2-3 мілі вакол замку ты сябе мог адчуваць бяспечна. За межамі гэтага мірка цябе любы мог забіць, абрабаваць, згвалціць, і яму за гэта нічога не будзе, таму што чалавеку волк. І мы памятаем, як цяжка чалавечая цывілізацыя пераадольвала і дагэтуль пераадольвае такі стан. Чым адрозніваецца варварства ад цывілізацыі ад варварства? Тым, што чаму старажытныя рымляне, грэкі, яны лічылі навакольныя народы барбарамі.
не столькі таму, што яны на іншай мове размаўлялі. Насамрэч у них былі свае мовы, у многіх з іх была пісьменнасць у тых жа старажытных егіпцян, правда? У іх былі рамёствы нармальна развітыя, і яны не былі ў цывілізацыйным сэнсе такімі ўжо дзікунамі. Але рымляне і грэкі іх лічылі барбарамі по той прычыне, што ў гэтых людзей не было пісанага права. Як жылі большасць барбараў, яны жылі альбо па традыцыях, мы робім так, потому што нашы продкі 1000 год так рабілі, альбо яны жылі па праву моцнага. Я мацнейшы, таму я буду руліць. Я мацнейшы, таму я буду кіраваць. Выбараў у вас няма, вам прыйдзецца падпарадкавацца, а не то я сваёй здаравеннай дубінай праламлю вам галаву. А у рымлян і грэкаў было так. У нас ёсць паперка, на ёй запісана, мы живем так, так і так. Хто адхіліцца ад гэтага, будзе пакараны. Усе згодныя? Так, усе згодныя. Значыцца, мы сённяшняга дня так і живем. Для таго, каб такі строй, такі лад грамадскі працаваў, патрэбен давер між людзьмі. Таму што кожны, хто парушыць першае гэтае правіла парушыць дзеля ўласнай выгады, ён, канешне, кароткатэрміновую выгаду атрымае. Там, не ведаю, кіне зноў жа кагосьці на грошы ці захопіць улады, але ў доўгатэрміновай перспектыве ён нанясе аграмадную шкоду грамадству. І трэба дастатковы ўзровень свядомасці кожнага, каб людзі выконвалі гэта ўсё, кожны крышачку себе ўшчыміў, а затое я ведаю, што бліжні не парушыць ніякіх законаў у дачыненні да мяне і магу выбудоўваць з ім нармальныя, здаровыя, добраахвотныя адносіны, якія прыводзяць да росту усяго грамадства, да росту дабрабыту, да росту культурнага, цывілізацыйнага ўзроўня. Гэта вельмі важны момант. І на міжнародным узроўні гэта працуе гэтаксама, як і на ўзроўні грамадства. Глядзіце, зноў жа вяртаемся да феадальнай раздробленасці. У часы феадалізма вельмі часта было, сустракаюцца два феадала, ну што, мір? Мір. Мір назаўсёды, да, ўсё назаўсёды. Пакляліся там і крыж пацалавалі, і адзін аднаго абнялі, і пацалаваліся. А потым адзін з іх адвярнуўся, тот ему другі кінжал в бок, хрясь, і все. Так як это так? Ты ж толькі што крыж цалаваў. А вот так. І гісторыя поўная такіх прыкладаў. І вельмі шмат тысячагоддзяў спатрэбілася чалавечай цывілізацыі, каб вылезці з гэтага стану татальнага недаверу да бліжняга, да падобнага да сябе. І сёння мы бачым, худа-бедна існуюць міжнародныя інстытуцыі, і худа-бедна краіны дагаворваюцца. Яны ўжо стала нашмат лепей у гэтым плане. І зноў жа, нам патрэбны давер для таго, каб былі гэтыя дамоўленасці мажлівыя. Бо калі сустракаюцца два лідара для таго, каб скончыць вайну, кожны з іх разумее, што калі мы зараз дагрымся, все, мір, а потым я адразу наношу удар у спіну непадрыхтаванаму праціўніку, які паверыў у тое, што я адважу войскі. Я наношу удар в спіну, і я адразу атрымоўваю перавагу. Я адразу кароткатэрміновай перспектыве маю прыбытак ад такой сваёй здрады. Але ў доўгатэрміновай перспектыве мне ніхто больш ужо не паверыць. І я нанёс таксама аграмадную шкоду, ламаючы культурную і сацыяльную норму. І вельмі важна, што зараз свет вельмі марудна, вельмі цяжка па крысе рухаецца ў напрамку росту давера між дзяржаўнымі палітычнымі ўтварэннямі. Это таксама вельмі важна для пабудову глобальнага свету. І з гэтага вынікае, што, давайте, я тут падумал, а што больш за ўсё разбурае давер між людзьмі? Што размывае гэты сацыяльны цэмент, які не дае нам пабудаваць лепшае грамадства? Злачынства супраць даверу яны бываюць двух відаў. Першае з палітычных матываў ідэалагічных і з карыслівых матываў. Хто займаецца разбурэннем даверу з палітычных матываў? Спецслужбы. І гэта мы вельмі добра бачым на прыкладзе нашай дэмакратычнай супольнасці, супраць якой зранку да вечара працуе губазік, КДБ і яшчэ і армія ботаў. Іх мэта першачарговая дыскрэдытаваць. І адзін з сілавікоў, дарэчы, высокага рангу, які прыязджаў да мяне падчас маёй адсідкі гэтай, калі я яму сказаў, ваша мэта нас усіх ізаляваць ад грамадства, каб мы не ўплывалі. Ведаеце, што мне адказаў? Ён кажа, не, наша мэта вас дыскрэдытаваць.
І калі я выйшаў на свабоду, я просто афігеў ад таго, як яны ў гэта укладаюцца. Я паглядзеў на нашу грамадзянскую медыа-супольнасць, я паглядзеў, якія арміі ботаў працуюць. Под любое відэа ці пост Святланы Ціхановскай на афіцыйных старонках зайдзіце, пачытайце, як там нагаджана ботамі. А ім яшчэ дапамагаюць недалёкія беларусы у эміграцыі, пераважна ў эміграцыі, расчараваныя так званыя, которые замест таго, каб змагацца з Лукашэнкам, з рускім мірам, змагаюцца з іншымі прадстаўнікамі дэмакратычнага руху. Ціхановскай, там, не ведаю, Белполам, Байсолам, Дзедком, яшчэ там некім. Вышукваюць адзін у аднаго недахопы, паліваюць адзін аднаго брудам, вельмі любяць абвінавачваць, шукаць, дзе хто як кепска паступіў, абвінавачваць самае галоўнае адзін аднаго у продажнасці франаку, продажнасці КДБ, продажнасці ФСБ. Вы разумееце, і мне хочется этим людям сказаць: Боже, ну чаму вы такія дурныя? Вы што, не разумееце, што вы тым самым толькі дапамагаеце, вы не дапамагаеце рабіць лепшую дэмакратычную супольнасць. Вы думаеце, вы вядзеце нейкую святую вайну супраць там карупцыянераў у дэмакратычных руху, што вы зараз все памяняць, но вы нічога не зменіце такім чынам. Вы можете змяніць толькі зрабіўшы лепш, чым тыя, каго вы крытыкуеце. Але ваша праца, тое, што вы кажаце, што той агент, гэты агент і ўсе агенты, вы пойміце, любы мент інфільтраваны ў рух, ён будзе рабіць тое самае. Ён будзе казаць, што ўсе вакол яго агенты, каб мы перасталі верыць адзін аднаму. Бо як толькі мы перастаем верыць, наша супольнасць вот так вось, як картачны домик рассыпаецца. Таму спецслужбы гэта якраз тыя, хто вельмі спецслужбы і дабравольныя недалёкія людзі, якія ім дапамагаюць. Гэта якраз тыя, хто працуе на разбурэнне даверу у нас у дэмакратычным руху. І другая катэгорыя, хто разбурае таксама давер не толькі у беларускім дэмакратычным руху, але ў цэлым у шырэйшай перспектыве, гэта такія людзі, як жанчына, якую я назвал на пачатку свайго стрыма. Гэта ашуканцы, махляры. То бок людзі, якія, маючы на ўвазе прыдбаць кароткатэрміновую выгаду, карысць ад свайго падману, яны разбураюць давер у грамадстве ў цэлым. Бо любы чалавек, да якога падышлі, сказалі: дай мне грошаў на білет, ты даў грошаў, а чалавек пашоў купіў бухла, другі раз гэты чалавек ужо не дасць на білет, потому што его просто цынічна паімелі. І ты, нягодніца такая, ты не падумала аб тым, што назаўтра нейкаму чалавеку рэальна будзе патрэбны білет, а яму ніхто не дасць грошаў, потому што такія, як ты, ужо зневерылі людзей. І гэта датычна ў тым ліку і публічных збораў. Аб'яўляюць там публічныя зборы, людзі пра нейкія там свае хваробы, свае там няшчасці, а потым аказваецца, што іх этих хваробаў няма. І няшчасці гэта ўсё выдуманае. Такое здараецца, на жаль, і ў беларускай супольнасці, і ўвогуле ў свеце. Вось недавно была гісторыя там пра нейкага хлопца з дзяўчынай, якія там на больных дзяцей паназбіралі кіламетр грошаў, а потым іх прагулялі там в Дубаі ці дзе. На нашай ніве таксама, прабачце, я не ўчытываўся, я думаю, усе это все бачыце. Это не адзінкавы выпадак. І вы, негоднікі, вы не падумалі, што наступны раз будзе рэальна паміраць нейкі дзіцёнак, а яму ніхто не збярэ грошаў, таму што вы зневерылі людзей, вы разбурылі гэтыя адносіны даверу. Вось, такім чынам я разглядаю ашуканства і працу спецслужбаў, ребяты, не як злачынства супраць какога-то нейкага асобнага чалавека ці асобнай супольнасці. Я разглядаю гэта як злачынства супраць чалавечай цывілізацыі, злачынства супраць чалавечнасці, бо вы з тым, што разбураеце натуральныя адносіны і давер між людзьмі, вы тармазіце развіццё чалавечай цывілізацыі. Вы разбураеце гэты цэмент, які выбудоўваўся між людзьмі стагоддзямі, які спрыяў таму, што наша чалавечая цывілізацыя на сённяшні момант пры ўсіх вынятках чалавек сёння на зямлі мае столькі дабрабыту і столькі правоў, колькі ніколі раней у чалавечай гісторыі. І вы все гэта вынішчаеце, вы перашкаджаеце чалавецтву рухацца далей да лепшых формаў сацыяльнай арганізацыі. Вы вучыце людзей бачыць адзін у адным ворага сваімі дзеяннямі, сваім падманам, сваім ашуканствам. Гэта вельмі кепска, і гэта тое, супраць чаго мы мусім змагацца.